У гэты дзень на пачесных месцах ветэраны. Людзі, дзякуючы намаганням якіх аграрны сектор Брэсцкай вобласці і зараз адзін з самых лепшых у краіне. Гэта героі сацыялістычнай працы, працаўнікі, якія маюць дзяржаўныя ўзнагароды і званне заслужаны работнік сельскай гаспадаркі Рэспублікі Беларусь, спецыялісты, што аддалі справе не адзін дзясятак гадоў. Я скажу искренне, что если бы не они, наверное, бы сегодня такого развития на Брещине не было бы, если бы не были эти такие люди. Поэтому мы вот всегда в канун праздника Дня работника сельского хозяйства собираем этих людей, отмечаем их труд, благодарим за их работу. И, конечно же, и как воспитание более молодому поколению, которое здесь приглашены люди, руководители, простые работники, которые тоже видели, с кем они работают и что нужно делать. Яўген Кудзінаў у сельскай гаспадарцы звыш 3 стагоддзя. Доўгі час ён кіраваў калгасам «Рассвет» у Пружанскім раёне, герой сацыялістычнай працы. Некалькі дзён таму Яўген Іванович азначыў свой 90-гадовы юбілей. Сакрэтам сваіх поспехаў лічыць добрае стаўленне да людзей и любоў да сваёй зямлі. Наша область – это особая область. Ей гордимся мы прежде всего. Областью гордится вся республика. Область новатор. Здесь прекрасные трудовые, хорошие труженики полей и ферм, хорошие руководители. И поэтому можно иметь такую большую честь, гордиться за то, что лично я живу в этой области, и за то, что имеются такие прекрасные показатели. Аб стане спраў у аграрным секторы Брэсцкай вобласці зараз расказаў старшыня камітэта па сельскай гаспадарцы і харчаванні Брэсцкага аблвыканкама Сергей Барташ. Ганарыцца ёсць чым. Не першы год вобласць перасякае мільённы рубеж тонн па намалоце, а паказчык удойнасці на карову сёлета перавысіў 6100 тонн молока. По урожайности, вернее, по валовому производству сахарной свеклы 868 тысяч тонн. Это неплохой урожай. Будем в следующем году к миллиону, как я называл, стремиться. 100 тысяч тонн рапса произведено. А по животноводческой продукции мы являемся во многих показателях лидерами. У гэты дзень адбылася прэзентацыя кнігі пашаны Брэсцкага абласнога аграпрамысловага саюза. На яе старонках біяграфіі заслужаных працаўнікоў сельскай гаспадаркі. Першыя экземпляры і памятныя знакі удзельнікам сустрэчы. Сярод іх і Генрых Тыцяк. Генрых Михайлович звыш 27 гадоў узначаліў калгас імя Ламаносава Ляхавіцкага раёна. За добрасумленную працу ён таксама адзначаны званнем героя сацыялістычнай працы. У меня вся жизнь в работе, в сельском хозяйстве творческая. Я что-то творю. Если не для колхоза, там, не для СПК сейчас, то я что-то у себя творю. Плюс к этому я еще себе нашел очень интересную работу. Взял старинную усадьбу 19 века и ее восстанавливаю. Вопыт і напрацоўкі гэтых людзей запатрабаваны і зараз, а жыццё і працоўны шлях могуць стаць прыкладам для аграрыяў сённяшніх. Евгения Мороз, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».